Знову на сувязі з вами я, з города Верхнядзвінск. Я знаходжуся у лясной казцы. Лясная казка — гэта такое месца, як опісаць такі комплекс розных спарудаў, розных такіх вальераў, дзе сабраныя жывёлы з нашых тут лясоў, з палёў. Тут ёсць і алені, касулі, зайцы. На жаль, іх нельга карміць, тут забаронена. Ну, чаму на жаль? Все ж такі, з аднаго боку, мне б хацелася б іх пакарміць, але кіраўніцтва тут дбае пра іхны рацыён. Яны ўсё ж такі думаюць, што мы можам прынесці штосьці не тое, но гэта праўда, можа быць так, што я прынясу нешта там такое для іх некарыснае. Там вось хто будзе Верхнядвінску, ведаеце, карміць тут забаронена жывёлу, але ўсё ж такі тут ёсць нейкае спецыяльнае месца, куды вы можаце прынесці ім нейкую ежу. Ой, ты чихаеш, што захварэў, бедненькі? Ай-яй, то выздараўлівай.